Згадаем пра калядныя варожбы. Адна з самых папулярных гэта калі дзяўчаты збіраюцца разам у нейкай хаце і варожаць, хто ж з іх першая выйдзе замуж. Для гэтага трэба ўзяць у кожнае з тых, хто прыйшоў у госці, абутак і па чарзе выстаўляць тапачкі у накірунку дзвярэй. Вось чыя першая туфля там ці боцік дасягне дзвярэй, вось тая першая замуж і пойдзе. Зараз паспрабуем гэта зрабіць. Ось, калі боцікі кончыліся, пачынаем зноў з самага пачатку іх туды перастаўляць. Так, такі ботик, сякі ботик. Так, мой хороший, давай. Ото, ото, ото. Напружанне ўсё большае, хто ж пераможа. Ой, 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 здаецца, першай пойдзе замуж дзяўчына, вось, которая гуляе у такіх красовачках. Ну, хай ёй пашанцуе. Ура!